Беспілотнікі зноў былі заўважаны ў небе над Беларуссю. Дырэктар па інфармацыйнай бяспецы ў IT-кампаніі стаў чарговай ахвярай рэжыму. У той самы час Лукашенко падпісаў указ для яшчэ большага кантролю мабільнай сувязі ў Беларусі. Таксама ў выпуску раскажам, як пенсіянерцы ў Менску ўдалося падмануць махляроў, чым скончыліся дзве складаныя аперацыі ў Віцебску і Гародні, навошта беларуска вырошчвае на лецішчы 500 розных сартоў таматаў і як маладой сям'і ўдалося зрабіць бюджэтны, але якасны рамонт у інтэрнаце. Добрый вечар. Вы глядзіце Белньюс, мяне клічуць Васіль Калач. Аб галоўных навінах аўторка 27 жніўня ўжо праз некалькі секунд. Націсніце на званочак, калі для вас гэта бяспечна, і вы хочаце заставацца ў курсе актуальных падзеяў Беларусі і не толькі. Падчас масіраванай расійскай атакі дронамі і ракетамі па ўкраіне некалькі беспілотнікаў ляцелі над тэрыторыяй Беларусі. Па падліках розных крыніц іх было альбо 2, альбо 3. Паводле камандуючага паветранымі сіламі ЗСУ Мікалая Алышчука, некалькі адзінак расійскіх БПЛА былі знішчаны на тэрыторыі Украіны. Яшчэ 2 перасеклі дзяржаўную мяжу з Рэспублікай Беларусь. У сваю чаргу маніторынгавы праект «Беларускі гаюн» паведамляе, што мінулай ноччу падчас атакі на Украіну некалькі шахедаў перасеклі украінска-беларускую мяжу. Так першы беспілотнік парушыў паветраную прастору краіны неўзабаве пасля паўночы. Ён уляцеў у Беларусь з боку Чарнігаўскай вобласці Украіны і ляцеў у напрамку Чарнобыльскай зоны. Паводле інфармацыі праекта, прыкладна ў гэты ж час з аэрадрома ў Баранавічах быў узняты ў паветра знішчальнік, які накіраваўся на поўдзень краіны. Ён знаходзіўся ў паветры, калі прыкладна праз 20 хвілін яшчэ 2 БПЛА заляцелі ў Беларусь. Пра далейшы лёс тых дронаў не паведамляецца. Прэс-сакратар беларускага МЗС Анатоль Глас заявіў, што не бачыць логікі ў заяве ўкраінскага дыпведамства аб стварэнні пагрозы з боку Беларусі на сумеснай мяжы. 26 жніўня, адказваючы на пытанне аб магчымай рэакцыі МЗС на заяву Кіева з-за размешчанай Беларуссю ваеннай тэхнікі ля мяжы з Украінай, Глас заявіў, што беларускае міністэрства афіцыйна ні ў якім выглядзе не атрымлівала такога звароту. Ён папрасіў каго-небудзь растлумачыць беларускім дыпламатам вельмі мудрагелістую, на яго погляд, логіку заявы ўкраінскага боку. Паводле Глаза, Украіна запускае на тэрыторыю Беларусі дроны, праз тыдзень здзіўляецца дзеяннем беларускіх узброеных сілаў. У МЗС лічаць, што ў размяшчэнні беларускіх сілаў на мяжы з Украінай усё лагічна. Глас выказаў здагадку, што тут прысутнічае нейкая хітрая гульня, разлічаная на ўнутранае спажыванне альбо на атрыманне авацый з захаду. Нагадаю, учора ў Гомельскай вобласці пачаліся двухтыднёвыя вучэнні тэрытарыяльнай абароны. Украінская МЗС заявіла, што Беларусь канцэнтруе войскі каля мяжы і зафіксавала прысутнасць вагнераўцаў. Яно папярэдзіла беларускі бок, што ў выпадку парушэння ім дзяржаўнай мяжы будуць прынятыя ўсе неабходныя меры для рэалізацыі права Украіны на самаабарону. Лукашэнкаўскія сілавікі затрымалі Мінчука, якога абвінавацілі ва ўдзеле ў пратэстах 2020 года і адміністраванні дваровага чата. Відэа з ім з'явілася ў адным з іх неафіцыйных ТГ-каналаў. Як высветлілі журналісты, гэта 48-гадовы дырэктар па інфармацыйнай бяспецы ў IT-кампаніі IS Soft Алексей Еўменкоў. IS Soft – дачынная кампанія буйной амерыканскай IT-кампаніі Coherent Solutions. У відэа ён кажа, што працуе ў IS Soft і штомесяц атрымлівае заробак у 16 000 рублёў. Таксама мужчыну прымусілі сказаць, што ў 2020-м ён удзельнічаў у пратэстах і стварыў экстрэмісцкі чат, куды скідаў інфармацыю пра перамяшчэнне сілавікоў. Верагодна, гэты чат жыллёвага таварыства, дзе жыла яго сям'я. 14 жніўня Мінчуку прысудзілі арышт, абвінаваціўшы ў дробным хуліганстве. Дзе ён цяпер знаходзіцца і ў якім статусе, невядома. Жонка Еўменкова, таксама айцішніца, працуе тэсціроўшчыцай. У сям'і 3 дзяцей. Рэжым будзе яшчэ больш кантраляваць мабільную сувязь у Беларусі. Згодна з указам аб аказанні паслугаў сотавай рухомай электрасувязі, у нашай краіне ўсталююць базавы сацыяльны тарыф на мабільную сувязь, кошт якога будзе рэгулявацца дзяржавай і нібыта стане даступным для ўсіх грамадзянаў.
Аднак за гэтым крокам крыюцца больш жорсткія меры кантролю над тэлекамунікацыйным сектарам. Мабільныя аператары абавязаны будуць накіроўваць частку свайго прыбытку на развіццё інфраструктуры, у тым ліку будаўніцтва новых вышак і мадэрнізацыю сетак. Гэтае рашэнне суправаджаецца ўзмацненнем жорсткасці патрабаванняў да якасці і ахопу паслугаў, за незахаванне якіх аператары будуць несці адказнасць. Фармальна новаўвядзенні накіраваныя на паляпшэнне даступнасці і якасці сувязі, асабліва ў сельскай мясцовасці. Але гэта і так закладзена ў інтарэсы кампаній, як крокі па развіццю і ўзмацненню свайго бізнеса. Прапісанне такіх нормаў ва ўказе проста захады ўзмацнення дзяржаўнага кантролю над усімі сферамі жыцця ў Беларусі з боку рэжыму Лукашэнкі і пастаноўка мабільных аператараў у непасрэдную залежнасць ад уладаў. У Менску пенсіянерка спрытна падманула тэлефонных аферыстаў, падмяніўшы грошы газетамі. Паводле яе слоў, невядомы мужчына патэлефанаваў на хатні тэлефон, назваўся супрацоўнікам праваахоўных органаў і заявіў, што яе дачка нібыта потрапіла ў ДТЗ. Эта женщина говорит, что мама, я тут исследователь пришел, и я ему доверила, что он будет звонить вам. Ашуканцы запатрабавалі ад пенсіянеркі $30,000 за непрыцягненне дачкі да адказнасці. Але жанчына не разгубілася і моментальна зразумела, што яе спрабуюць падмануць. Пенсионерка поняла, что ее обманывают, однако сделала вид, что согласна передать $2000. Продолжая разговаривать с аферистом, она вызвала милицию и подготовила пакет для передачи. Пенсіянерка заменила грошы на газеты, устроіўшы сапраўдную пастку для зламыснікаў. Неўзабаве па пасылку з сюрпрызам прыехаў 19-гадовы кур'ер, якога на месцы затрымалі супрацоўнікі кастрычніцкага РАУС. Падчас допыту высветлілася, што малады чалавек знайшоў падпрацоўку праз месенджер, атрымаўшы ўказанне ад куратара, дзе забраць грошы. Аднак, дзякуючы кемлівасці пенсіянеркі, афёра была выкрыта. На затрыманага пачалі крымінальную справу за махлярства. Гарадзенскія лекары правялі барыятрычную аперацыю. Гэта значыць, ушылі страўнік 42-гадовай жанчыне. Неўзабаве яна памерла. Як стала вядома ад дасведчанага суразмоўцы, жанчына была пацыенткай Гарадзенскай абласной больніцы, а аперацыю ёй праводзілі 21 жніўня ў Гарадзенскай універсітэцкай клініцы. Смерць пацыенткі наступіла ў хуткім часе пасля хірургічнага ўмяшання. Што стала прычынай, невядома. У жанчыны засталося маленькае дзіця. Афіцыйна ні Мінздароўя, ні следчы камітэт, ні пракуратура пра надзвычайнае здарэнне не паведамлялі. Барыятрычная аперацыя праводзіцца пацыентам з атлусценнем у выпадку, калі ёсць спадарожныя захворванні, а схуднець інакш не атрымліваецца. А ў Віцебску медыкі ўпершыню правялі аперацыю па замене часткі сцегнавой косткі тытанавым 3D-імплантам. 45-гадовы пацыент, які на працягу 2 гадоў змагаўся з цяжкімі наступствамі пералому сцягна і ускладненнямі ў выглядзе астеаміеліту, нарэшце мае шанец на паўнавартаснае жыццё. Усё пачалося з таго, што мужчына атрымаў складаны пералом сцягна, які выклікаў шматлікія ўскладненні. Пасля працяглага лячэння ў Воршы яго перавялі ў Віцебскую абласную клінічную лякарню, дзе лекары адразу зразумелі – стандартныя метады не дапамогуць. Пацыенту было праведзена 7 складаных аперацыяў. У першую чаргу мы змагаліся з інфекцыяй і выдалялі старую металаканструкцыю, распавёў Александр Глыздоў, загадчык аддзялення гнойнай хірургіі. Медыкі не хаваюць, перад імі стаяў сапраўдны выклік – як аднавіць разбураную костку. Аднак сертыфікаваны 12-сантыметровы тытанавы імплант, створаны на 3D-друкарцы ў Мінску, стаў выратаваннем для мужчыны. Аперацыя прайшла ў канцы ліпеня пры падтрымцы спецыялістаў з Менска і з Віцебскага медуніверсітэта. Па словах Александра Глыздова, такі імплант упершыню ўжылі ва ўмовах астеаміеліту. На гэты момант мужчыну пакуль не выпісваюць, але ўжо бачны значны прагрэс. Лекары асцярожныя ў прагнозах, але надзеі на поўнае акрыянне вялікія. Як аказалася, 4-колавы Citroën можа выдатна ездзіць па хуткаснай трасе і на 3 колах. Праўда, правілы дарожнага руху забараняюць такую забаву. Так, у Менскай вобласці на дарозе пад Маладзечнам 23-гадовы хлопец-кіроўца разам з пасажырам ехаў у аўтамабілі без аднаго кола. Правае задняе кола адляцела ў легкавіка па дарозе, а запаснога не было. Кіроўца вырашыў не выклікаць эвакуатара, паехаць у рамонт без яго.
Каб утрымліваць раўнавагу, кіроўца і пасажыр высунуліся з вокнаў. Да? Ну, посмотрите, каких циркачей можно встретить на трассе. Слабо на 3 колесах ехать. Медведь в цирке на 2-колесном ездит, а тут пацаны на 3 колесах херачат. Праз некаторы час, паглядзеўшы відэа, дзе выдатна бачны дзяржнумар аўтамабіля, супрацоўнікі ДАІ знайшлі віртуоза, але яго арыгінальны стыль перамяшчэння не ацанілі і склалі адміністрацыйны пратакол за кіраванне транспартным сродкам, што мае няспраўнасці, пры наяўнасці якіх забаронены ўдзел у дарожным руху. Сям'я Ганны, якая жыве ў сямейным інтэрнаце пад Менскам, здзівіла сваіх падпісчыкаў у TikTok неверагодным пераўтварэннем пакоя ўсяго за $2500. У кароткім відэа дзяўчына прадэманстравала ўражлівы вынік да і пасля ремонту, раскрываючы секрет, як ім з мужам удалося зрабіць ремонт хутка, якасна, а галоўнае – бюджэтна. Вот так выглядело наше общежитие до ремонта. Первое, на что мы потратились, это были входные межкомнатные двери и также фанера на пол. Сразу отвечаю, почему так дешево. Потому что многое мы покупали на Куфоре. Там можно найти подержанную мебель, новую, стройматериалы, бытовую технику и вообще что угодно. Следующее, на что мы потратились, это материалы для минимальной реставрации окон. Спойлер, это не помогло. Также мы сами делали дополнительные стены для того, чтобы получилось 2 изолированные комнаты, кухня и отдельный санузел. Калі сям'я толькі заехала ў свой пакой плошчай 32 квадратныя метры, якая ўключае ў сябе кухню і санвузел, стан жылля быў невясёлы. Але замест таго, каб наймаць брыгаду будаўнікоў і дызайнераў, муж і жонка вырашылі ўзяцца за рамонт самастойна, з мінімальнымі навыкамі, але вялікім жаданнем стварыць утульнасць. Муж Ганны зрабіў амаль усе работы сваімі рукамі, што дазволіла ашчадзіць значную сумму. За работу мы никому не платили, потому что мой муж, считай, все делал в одиночку. На ламинат, обои и сопутствующие мы потратили около 800 рублей. И вот такая первая комната у нас получилась, мы считаем ее залом. На уют типа штор, пледов тоже пришлось потратиться, и на это у нас ушло где-то 600 рублей. Кое-что из мебели и бытовой техники у нас, конечно, было. Например, шкаф, комод, телевизор, микроволновка, тостер, чайник. Но диван, к примеру, мы решили обновить и докупили еще один шкаф. Больш значныя траты былі на мэблю і тэхніку, але і тут пара здолела знайсці выгодныя прапановы. Канапа і шафа каштавалі 1900 рублёў, а кухонны гарнітур, электрапліта, фартух на сцяну і лядоўня 2200 рублёў. Фестываль Pets Fest у сярэдзіне жніўня прайшоў, як мы расказвалі раней, з непрыемнымі сюрпрызамі. Адна з наведвальніц узяла ў валанцёраў 2 сабак, але праз некалькі гадзін пакінула іх на вуліцы. Аднак для адной кудлатай істоты гэтая гісторыя завяршылася сапраўдным хэпі-эндам. Многія валанцёры і неабыякавыя адразу ж узяліся за справу, каб дапамагчы кінутым гадаванцам. Адной з першых на дапамогу прыйшла Алена з ініцыятывы «Грушаўка СОС». Пачуўшы аб Тосі, пакінутай на прыпынку, яна паспяшалася забраць сабаку і адвезці на ператрымку да сваёй сяброўкі Наталлі з дабрачыннага аб'яднання «Зоошанс». Хутка да Наталлі прыехала маладая пара, каб пазнаёміцца з Тосяй. Яны адразу ж палюбілі гэтую мілую істоту і на наступны дзень забралі дадому, радасна распавяла Алена. Цяпер яны рэгулярна дасылаюць нам фатаграфіі Тосі, дзеляцца яе поспехамі і пацешнымі момантамі. Мы таксама знайшлі людзей, якія зацікавіліся яе сястрычкай, якая засталася ў нясвіжы. Пасля стэрылізацыі мы будзем шукаць ёй клапатлівых гаспадароў. Беларускае падгародняе пераўтварыла сваё лецішча ў сапраўдны таматасад. На участку Натальи Дейкала расце некалькі сотняў кустоў памідораў 500 розных гатункаў. На данном участке произрастает 500 сортов, ну, точнее, их изначально было заложено 500, здесь на самом деле 498, 2 съели мыши. Собрано очень много старых сортов, тех, о которых мы давно позабыли. Собрано много новинок, селекции 20-х, 22-х годов. Они все отличаются по форме, по цвету, по вкусу, по урожайности. Кто-то просто красивый, кто-то предназначен для консервации, там обычный красный плотный томат, кто-то просто очень вкусный. Ну, у них у всех свое предназначение. Наталля прызнаецца, вырошчванне таматаў для яе сапраўдная творчасць, якая пачалася з аднаго незвычайнага гатунку. Однажды в социальных сетях увидела черноплодные томаты. Это было лет 8 назад, и мне казалось это таким экзотом. Возможно, тогда это и не было экзотом, просто
Я этого не видела никогда. В моем понимании были не томаты, а именно помидоры. Бабушкины помидоры, они там делились там высокие, низкие, желтые. Иногда желтые там были, да, в основном они были красные. А тут они были черные. И все, я загорелась, мне срочно нужен этот помидор. Пасля няўдалай спробы выгадаваць у сабе на градках незвычайны тамат, Наталля з кожным годам пачала купляць усё больш і больш розных гатункаў і з дапамогай спробаў і памылак зразумела, якія з іх лепш жывуць у нашых умовах. Цяпер жанчыне не даводзіцца скардзіцца на дрэнную ураджайнасць. За адзін раз з усяго агарода Наталля можа сабраць ад 50 до 100 кілаграмаў, а сярэдняя ураджайнасць з аднаго куста складае 4-5 кіло. Все продумано по такой системе, что замульчирован грунт, земля не перегревается. Плюс затеняющая сетка натянута поверху. Опять же, понижение температуры. Эта затеняющая сетка дает минус 10 градусов. Если туда зайти вовнутрь и в жару в 30 градусов, там очень-очень комфортно. Ничего особо не делаем. Посадили, полили несколько раз, самое главное, подвязали. Ну и, естественно, без обработок ничего не получается. Адметна, што Наталля не плануе спыняцца на дасягнутым. Перад сабой жанчына паставіла вялікую мэту захаваць як мага больш разнавіднасцяў таматаў. Для гэтага яна выкарыстоўвае соцсеткі, дзе стасуецца з аднадумцамі з розных краінаў, каб абменьвацца насеннем. На світанні 28 жніўня 6 планет і месяц устануць па адзін бок ад сонца і створаць умоўны парад планет, паведамляе маскоўскі планетарый. Усе планеты, акрамя Венеры, размесцяцца на небе ад сонца так, што будуць бачныя адначасова. Ва ўсходняй частцы неба можна будзе ўбачыць Меркурый, Марс, Юпітер і Уран, на паўднёвым захадзе Нептун і Сатурн. Усе планеты, акрамя Нептуна і Урану, можна будзе адшукаць няўзброеным вокам. Трохі паскладаней з Меркурыем, з-за таго, што ён знаходзіцца вельмі нізка ў гарызонце, то ў яркіх сонечных промнях будзе менш прыкметны. У выніку яго бачнасць складзе менш за гадзіну, а вось каб разгледзець Нептун і Уран, спатрэбіцца тэлескоп ці бінокль. Дарэчы, Сатурн і Нептун з'явяцца на небе першымі з усіх планетаў у 21:00 27 жніўня. Пасля поўначы ўзыдуць Уран, Юпітер, Марс і месяц. Меркурый з'явіцца з-за ўсходняга гарызонту бліжэй да світання у 4:15. Гэта ўсе навіны на сёння, а новы выпуск праграмы «Палітбамонт» ужо на нашым канале. Вы глядзелі Белньюз, не забывайце падтрымліваць нашы выпускі лайкамі і каментарамі. Да сустрэчы!